Вітанкі, гэта Андрэй з канала Шпацыр слоноў. І у меня для вас ёсць пытанне. А ці ведаеце вы, што агульна ў інлайн праграмавання? Не? Зараз распавяду. У 50-х годах прошлого стагоддзя у пустыні Блэк Рок у Невадзе, ЗША, пачалі заўважаць неапознаныя летаючыя аб'екты. НЛА вельмі цікавіліся старой авіябазай часоў Другой сусветнай вайны. Прайшло шмат гадоў, і архівы былі рассакрэчаны. І аказалася, што гэта зусім не летаючыя талеркі, а эксперыментальныя сакрэтныя самалёты. Ю-2, СР-71, F-117. Так, яны выглядаюць быццам створаныя рукамі іншапланетнікаў, а не людзей. І аднім з гэтых людзей быў знакаміты Клеранс Леонард Келлі Джонсон, знакаміты амерыканскі авіяканструктар, стваральнік тых самалётаў, якіх я пералічыў. А ў чым сувязь, пытаеце вы? А справа ў тым, што ён прыдумаў знакаміты прынцып «Keep it simple stupid», што азначае «Трымай гэта да дурнога простым». Потым аказалася, што прынцып, створаны для авіяцыі, стаў аднім з асноўных у праграмаванні. Так, Келлі Джонсон звязаў праграмаванне і авіабудаўніцтва. А якія прынцыпы праграмавання выкарыстоўваеце вы? Пакіньце ў каментах.